І радасцю мяне падперазалу. Алілуя. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Месяц май, які перажываем, асаблівым чынам прысвечаны Маці Божай, калі мы праз яе заступніцтва звяртаемся, молімся, молячыся літаніі да Маці Божай, літаніі Ларэтанскай. Гэтая святая імша будзе ахвяравана Пану Богу ў інтэнцыі памерлага Яна Йоць, чарговая гадавіна смерці, 35, да? Гадавіна смерці, просячы, каб міласэрны Бог адарыў яго жыццём вечным у Езусе Хрысце. Святая імша грыгарыянская за памерлую Браніславу Карпук будзе служыцца сёння ў пазнейшы час. Перапросім Пана Бога за нашы грахі і слабасці, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Другая форма акту пакаяння. Змілуйся над намі, Пане. Бо зграшылі мы супраць Цябе. Акажы нам, Пане, Тваю міласэрнасць. І дай нам Тваё збаўленне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, Ты праз уваскрасенне Твайго Сына, Пана нашага, Езуса Хрыста, увесь свет напоўніў радасцю. Учыні, просім, каб праз заступніцтва Яго Маці, Найсвяцейшай Панны Марыі, мы атрымалі ўдзел у шчасці жыцця вечнага. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Выслухаем з вераю Слова Божае. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У наступную суботу сабраўся амаль увесь горад слухаць слова Пана. Калі юдэі ўбачылі такі натоўп, напоўніліся зайздрасцю, пярэчылі таму, што казаў Павел, і блюзнерылі. Тады Павел і Барнаба з адвагаю сказалі: «Вам першым трэба было абвяшчаць Слова Божае, але паколькі вы адкідваеце яго і лічыце саміх сябе нявартымі вечнага жыцця, таму мы звяртаемся да язычнікаў, бо так нам загадаў Пан: Я зрабіў цябе святлом народу, каб ты быў збаўленнем аж да межаў зямлі». Калі пачулі гэта язычнікі, узрадаваліся і славілі слова Пана. І ўсе, прызначаныя да жыцця вечнага, паверылі, і слова Пана пашыралася па ўсёй краіне. Але юдэі падбухторвалі пабожных і ўплывовых жанчын і першых у горадзе людзей і распачалі ганенне на Паўла і Барнабу і выгналі іх са сваіх межаў. Яны ж абтрэслі на іх пыл з ног і пайшлі ў Іконію. А вучні напоўніліся радасцю і Святым Духам. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Убачылі ўсе межы зямлі збаўленне Бога нашага. Убачылі ўсе межы зямлі збаўленне Бога нашага. Спявайце Пану новую песню, бо Ён учыніў цуды. Яму дапамагла Яго правіца і Яго светлае плячо. Убачылі ўсе межы зямлі збаўленне Бога нашага. Паказаў Пан сваё збаўленне, перад вачыма народаў аб'явіў сваю справядлівасць, успомніў пра сваю вернасць і міласэрнасць для дому Ізраіля. Убачылі ўсе межы зямлі збаўленне Бога нашага. Убачылі ўсе межы зямлі збаўленне Бога нашага. Усклікай Пану, уся зямля, радуйцеся, спявайце і грайце. Убачылі ўсе межы зямлі збаўленне Бога нашага. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Калі будзеце трываць у слове маім, вы сапраўды вучні мае, і пазнаеце праўду, кажа Пан. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Калі б вы ведалі Мяне, ведалі б і Айца Майго. І ад гэтага часу вы ведаеце Яго і ўбачылі Яго». Філіп кажа Яму: «Пане, пакажы нам Айца, і хопіць нам». Адказаў яму Езус: «Філіп, столькі часу я з вамі, а ты не ведаеш Мяне. Хто Мяне бачыў, бачыў і Айца. Дык чаму ты кажаш: „Пакажы нам Айца“? Ці ж ты не верыш, што я ў Айцу і Айцец ува мне? Словы, што я кажу вам, не ад сябе кажу, але Айцец, які ўва мне, Ён чыніць справы свае. Верце мне, што я ў Айцу і Айцец ува мне. А калі не, то верце дзеля саміх учынкаў. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне, будзе рабіць учынкі, якія я раблю, і большыя за іх зробіць, бо я іду да Айца майго. І тое, аб чым папросіце ў імя маё, я зраблю гэта, каб уславіўся Айцец у Сыне. Калі б гэтым, аб чым папросіце мяне ў імя маё, я зраблю гэта». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Прысядзьце, будзь ласка, хвілінку. «Верце мне». Гэта так да нас сёння звяртаецца праз апостала Філіпа Хрыстос. «Верце мне», кажа Хрыстос кожнаму з нас. Паказваючы перадусім зноў жа, што справы веры для нас не могуць быць на нейкім апошнім месцы. Але справы веры, ўсё, што звязана з верай, павінна быць на першым месцы. Чаму? Бо на першым месцы у нас павінен быць Бог. Калі Бог будзе на першым месцы, усё будзе на адпаведным месцы. А калі мы для Бога там другое, трэцяе, а можа, нават часам і апошняе месца ў сваім жыцці толькі так выдзелім, нічога з гэтага добрага не атрымаецца. Таму таксама як жа актуальнымі з'яўляюцца гэтыя словы Паўла, якія ён гаворыць, прыпамінаючы, што заклік Бога такі вельмі просты і выразны: «Я зрабіў цябе святлом народаў, каб ты быў збаўленнем аж да межаў зямлі». Каб мы сваёй верай, дзякуючы нашай веры, былі светам, святлом для тых, хто яшчэ Бога шукае у сваім жыцці. Гэта, вядома, няпроста, таму што, як мы нават сёння пачулі, пачалося ганенне пасля гэтых слоў, і Паўла, і Барнабу выгналі з сінагогі, выгналі, больш таго, нават з горада. І гэтае незразуменне, нават часам непрыняцце будзе, ведаеце, прысутнае ў нашым жыцці пастаянна таксама. Але таксама. У такія моманты варта задаць пытанне, ці веру я, ці давяраю я таму, які мяне стварыў і адкупіў. Амэн. З даверам да Айца Нябеснага, праз заступніцтва Маці Божай узнясём нашыя супольныя просьбы і малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб быў уважлівы да праблем сённяшняга свету і ўмеў іх вырашаць паводле Евангелля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пастыраў Касцёла, каб гэтак, як апостал Павел, яны нястомна абвяшчалі Евангелле тым, хто яго яшчэ не ведае. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за наш народ, каб, дзякуючы апецы Найсвяцейшай Панны Марыі, ён захаваў вернасць Хрысту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія яшчэ не выканалі абавязку велікоднай споведзі, каб не адкладвалі час свайго пакаяння і навяртання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб, прымаючы святыя сакраменты, мы вучыліся распазнаваць прысутнасць Бога ў нашым штодзённым жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых памерлых, асаблівым чынам за памерлага Яна Йодзь, у інтэнцыі каго ахвяруецца гэтая найсвяцейшая ахвяра, каб, абмытыя крывёю Хрыста, яны ўвайшлі ў Божае валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, прымі ласкава даручаныя Табе просьбы і адары нас сваёй любоўю праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Можам сесці. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Праз таямніцу гэтай вады і віна дай нам, Божа, удзел у бостве Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы, працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, у духу пакоры, са скрухаю ў сэрцы, а наша ахвяра, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Злізні нам віно і з храму Його честі. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Прымі, святы Ойча, гэтую ахвяру нашай пакоры, якую мы з радасцю Табе складаем, аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі. І дай нам, удзельнікам Хрыстовай ахвяры, суцяшэнне на гэтым свеце і вечнае збаўленне. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, аддаючы пашану Найсвяцейшай Марыі, заўсёды Дзеве. Яна, Праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго Адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Хрыста, нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага, Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Другая формула акламацыі пасля кансэкрацыі. Вызнаем таямніцу веры. Пане, калі спажываем гэты хлеб і п'ём з гэтага келіха, абвяшчаем Тваю смерць і чакаем Твайго прыйсця, Пане. Устань. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць міласцівым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным Целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання. Прынясе ўсяму свету спакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў усёй гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з Табою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых, братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста, нашага Пана, праз якога адоўваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў маліцца Езус Хрыстус. Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, а избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава спакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с духом Твоим. Перадайце бліжняму знак спакою. Баранку Божы, Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, Пане, я я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Сила Христа. Сила Христа. Сила Христа. Сила Христа. Сила Христа. Помолимся молитвой прославления. Хай будзе Бог праслаўлены, Хай будзе Бог праслаўлены, хай славіцца імя Яго святое, хай славіцца імя Яго святое, хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны. Хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны. Хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, Хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе праслаўлена найсвяцейшае сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена найсвяцейшае сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена найдаражэйшая кроў Езуса, хай будзе праслаўлена найдаражэйшая кроў Езуса, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у найсвяцейшым сакраменце, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у найсвяцейшым сакраменце, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе ўшанавана найсвяцейшая Панна Марыя, хай будзе ўшанавана найсвяцейшая Панна Марыя, хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце, хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце, хай будзе ўшанавана поўная хвалы яе ў неба ўзяцце, хай будзе ўшанавана поўная хвалы яе ў неба ўзяцце, хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці, хай будзе ўшанавана імя Марыі, Панны і Маці, хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік, хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік, хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых, хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Амэн. Устанем. Молімся. Пане наш Божа, Ты ўмацаваў нас пасхальнымі сакрамэнтамі, ушаноўваючы Маці Твайго Сына, пакорна Цябе просім, каб Езус, якога мы прынялі, прабываў у нашым смяротным целе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Памолімся літаніяй да Маці Божай. Кірые элейсон, Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі, Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі, Духу Святы Божа, змілуйся над намі, Святая Тройца Адзіны Божа, змілуйся над намі, Святая Марыя, маліся за нас, Святая Багародзіца, Маліся за нас. Святая Панна над паннамі, Маліся за нас. Маці Хрыстова, Маліся за нас. Маці ласкі Божай, Маліся за нас. Маці Прачыстая, Маліся за нас. Маці Беззаганная, Маліся за нас. Маці Непарочная, Маліся за нас. Маці Нявінная, Маліся за нас. Маці Наймілейшая, Маліся за нас. Маці Найцудоўнейшая, Маліся за нас. Маці Добрай Рады, Маліся за нас. Маці Стварыцеля, Маліся за нас. Маці Збавіцеля, Маліся за нас. Панна Наймудрэйшая, Маліся за нас. Панна Хвалы Годная, Маліся за нас. Панна Праслаўлёная, Маліся за нас. Панна Магутная, Маліся за нас. Панна Ласкавая, Маліся за нас. Панна Верная, Маліся за нас. Люстра Справядлівасці, Маліся за нас. Сталіца Мудрасці, Маліся за нас. Прычына нашай радасці, Маліся за нас. Святыня Духоўная, Маліся за нас. Святыня Хвалебная, Маліся за нас. Святыня Слаўнай Пабожнасці, Маліся за нас. Ружа Містычная, Маліся за нас. Вежа Давідава, Маліся за нас. Вежа з косці слановай, Маліся за нас. Залаты Доме, Маліся за нас. Каўчэг Запавету, Маліся за нас. Брама Нябесная, Маліся за нас. Зорка Ранішняя, Маліся за нас. Аздараўленне хворых, Маліся за нас. Прытулак грэшных, Маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, Маліся за нас. Успамога хрысціянаў, Маліся за нас. Каралева анёлаў, Маліся за нас. Каралева патрыярхаў, Маліся за нас. Каралева прарокаў, Маліся за нас. Каралева апосталаў, Маліся за нас. Каралева мучанікаў, Маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, Маліся за нас. Каралева паннаў, Маліся за нас. Каралева ўсіх святых, Маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, Маліся за нас. Каралева ўнебаўзятая, Маліся за нас. Каралева Ружанца Святога, Маліся за нас. Каралева сем'яў, Маліся за нас. Каралева спакою, Маліся за нас. Каралева Беларусі, Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Змілуйся над намі. Маліся за нас, Святая Багародзіца. Каб сталіся мы годныя абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Вялікі дзякуй за нашу супольную малітву. Заўтра перад намі нядзеля, дзень пятая нядзеля Велікодная. Святая Імша ў 8 гадзін будзе служыцца, будзе ахвяравана Пану Богу ў інтэнцыі памерлай Браніславы Карпук, чарговая святая Імша грыгарыянская, а 16 гадзіне ў інтэнцыі нашай парафіі. Таксама о 16 гадзіне будзе магчымасць трансляцыі онлайн. Прыміце з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Папросім заступніцтва Маці Божай. Радуйся, неба.